Вітаю ўсіх, гэта Рома і Вандра падкаст. Падкаст, у якім мы размаўляем пра спадчыну людзьмі, якія так ці інакш звязаныя з гэтай справай. Сёння выходзіць эпізод пад нумарам 73, і ў госці ў падкаст завітаў краязнаўца з Гродна, журналіст Руслан Кулевіч. Калі Руслан жыў у Гродна, то адным з яго заняткаў было адкрываць гродзенскую гісторыю, пісаць пра яе і ўласна даследаваць, напрыклад, праз размовы з жыхарамі. Адным з вынікаў гэтай апантанасці сталі 3 кнігі з гісторыямі гарадзенцаў, якія жылі ў міжваенныя часы горада. Пра гэтыя гісторыі сёння ў нас і пойдзе гаворка. Як яны збіраліся, што там за гісторыі, а яны насамрэч суперцікавыя, і як складаўся лёс людзей у пасляваенныя часы. Па шчырасці кажу, што атрымалася цікавая размова, насычаная мноствам гісторый з гродзенскіх вуліц. І перад тым, як пачаць, нагадаю пра падтрымку праекта Вандра. Гэта дае рэсурсы і матывацыю ствараць для вас контент. Таму падтрымайце маю дзейнасць праз Баймі-кофе, Патрыён ці Бусці. Усе спасылкі будуць у апісанні. І не забудзьцеся, калі ласка, пашырыць гэты эпізод ці пракаментаваць яго таксама, каб пра нашу спадчыну ведала яшчэ больш людзей. Дзякуй. Ну а мы будзем пачынаць, таму сядайце больш зручна і вандруем. Сёння толькі чытаў навіну пра тое, што ў цэнтры Гродна будуюць нейкі будынак у старым квартале жыдоўскім. І вось там знайшлі парэшткі, і мне так цікава стала. Я павінен быў быць там. Я заўсёды, калі у Гродні працаваў, я заўсёды, калі штосьці нешта знаходзяць, я заўсёды быў там першым. Мне важна было быць першым, па магчымасці дакрануцца да гэтага ўсяго. Ну, то бок, праца такая журналісцкая была, і я жыў у цэнтры Гродна, і ездзіў на ровары, і я лічу, што гэта такі, напэўна, энергетыка нейкая такая, якая прыцягвала мяне. І іншы раз, калі выязджаў у горад шукаць навіны, то па інтуіцыі. Ну так, Руслан, табе трэба павярнуць там управа ці ўлева, абавязкова штосьці знойдзеш. І вось сённяшняя навіна, это тое, што знайшлі там парэшткі. Там і храм стаяў у нас у цэнтры Гродна, не памятаю, які там, ордэн Аўгустынак ці каго там, і там вось знайшлі нейкія парэшткі людзей. І вось калі б я быў бы ў Гродні, то я бы перша абавязкова бы гэта ўсё знайшоў бы там. Ну, не знайшоў бы, я проста, у мяне кантакты і ў археолагаў, і гісторыкаў, і ў будаўнікоў. Вось нават таксама прыпомніў учора гісторыю, калі ў Гродні знайшлі на тэрыторыі гета скарб. Ну, не скарб, разбіралі стары будынак, і пад балкай знайшлі такую скрынку, а в скрынкі залатыя зубы, цепочкі розныя, і адразу будаўнікі патэлефанавалі мне, таму што былі ўжо выпадкі, калі мы, як журналісты, пісалі, што вось у цэнтры Гродна знайшлі нам на тэрыторыі гета скарб, і будаўнікі аддалі, і яны разлічваюць на 25%, што дзяржава ім аддасць гэтай грошы. Яны паступілі як трэба, аддалі дзяржаве тую знаходку, і калі ў другі раз знайшлі, таксама мне патэлефанавалі, я адразу прыехаў, я нават у руках трымаў вось гэтай скарбы, гэта вельмі класна. Слухайце, а як гэта ўсё па стасунках было з дзяржустановамі? З тым, не ведаю, з музеямі, з археолагамі. Фактычна будаўнікі званяць журналісту ў першую чаргу? Каб я гэта зафіксаваў як журналіст і даў навіну, бо тады, да 2020 года на Гродна Лайф, я працаваў у Гродна Лайф, спасылаліся іншыя медыа незалежныя, і тут Бай працаваў іншы, і пасля нас заўсёды прыязджалі дзяржаўныя медыа, там нейкая Гродзенская Праўда ці Гродна Плюс тэлебачанне. То бок мне трэба было быць першаму, каб гэта зафіксаваць. Далей прыязджала там, напрыклад, міліцыя і другія медыа, і апісвалі гэта ўсё, забіралі ў музей, а я ўжо дома пісаў артыкул і шарыў гэта ўсё. То бок фактычна, калі вы прыязджалі, то там нічога не чапалася, умоўна кажучы, рукамі, каб усё засталося так, каб гэта можна было там, не ведаю, даследаваць ці там правесці нейкі дзеянні? Ці не? Ці не заўсёды? Не так, не заўсёды. Было вось гэты выпадак з гета, я вось успомніў учора. Мне патэлефанавалі, я адразу хутка прыехаў, і прыехаў хутчэй за міліцыю, бо яны патэлефанавалі мне, каб я гэта зафіксаваў, зрабіў артыкул, каб
у них быў артыкул, каб людзі бачылі, што вось знайшлі, і яны прэтэндуюць на гэтыя 25%. Праўда, мы пазней вялі гэтую справу і там пісалі, што вось ужо год прайшоў, а будаўнікі не атрымалі і гэтак далей. Ну і вось такая сітуацыя была. А так наогул, ну, шмат было розных гісторый у Гродні. Нават і танк шукалі, спраўджалі легенду. Ну, я любіў залазіць у старыя будынкі. Ну, дом ідзе там пад снос, напрыклад, і я заходзіў у гэты дом, там штосьці праглядаў, запісваў гісторыі суседзяў, каб яны распавядалі, хто там жыў, так. Ну, каб расказаць гісторыю гэтага будынка. Ну і неяк я так зайшоў, у нас у Гродні вуліца Валковіча ёсць, раней гэта паўночная, штосьці зайшоў на падворак і стары драўляны будынак, і хлопец там штосьці лазіць, я пытаю: а вы што тут робіце? Ён кажа: а я вось тут забіраю апошнія рэчы, тут жыла мая сям'я апошнія 150 гадоў. О, нават прозвішча узгадаю, Свідэрскі такі вось. І ён распавёў гісторыю з сям'і і сказаў, што пасля другой сусветнай вайны яго дзед, нават не пасля другой сусветнай, гэта калі вызвалілі Гродна ў 44 годзе у ліпені, вось яго дзед з вуліцы танк цягнуў да свайго падворка і там закапаў, бо ён быў кузнецом і патрэбна было жалеза. Ну і ўсё, я пачуў гэту гісторыю. Ну, класна, цікава. Ён кажа: ну трэба капнуць, глянуць, сапраўды можа быць танк нейкі там цігра ці яшчэ штосьці. Ну я зрабіў гісторыю на сайт, што вось ён расказвае гісторыю сям'і і вось узгадаў пра гэты танк. З гэтай гісторыі я пайшоў да мэра горада, кажу: ну, хаціце сенсацыю, каб усе медыа пра нас, не пра нас, а вось пра Гродно узгадалі, што вось у цэнтры Гродна знайшлі танк, давайце спраўдзім. Ну, дом там будуць знасіць стары драўляны і будуць будаваць новы. Там такі ў нас квартал для дзяцей-сірот, іх проста у іншыя сем'і бяруць, і вось там такі квартал гэтых будынкаў. Ну і он кажа: так, цікава, цікава. Ну і ў выніку яны пачалі там будаваць. Ну, спачатку зруйнавалі той дом і пачалі капаць. Я вельмі прасіў, каб мне пра гэта сказалі. І яны натыкнуліся на нейкія рэчы ад самахода, і другія журналісты, мои канкурэнты, гэта ўсё сфоткалі, там нямецкія каскі, ну, шмат усяго было з жалеза. То бок дзед сапраўды збіраў, але там быў не танк, а там быў частка такая самаходка, яна штосьці вазіла, нейкую зброю, і нямецкія каскі, там яшчэ штосьці, вось, і вось гэта вось усё было. Ну, я другі прыляцеў туды, але вось мы паспрабавалі, яны капнулі, пасля праехалі з лініі Сталіна на раскопкі, таксама штосьці там знайшлі, і гэта ўсё забралі туды сябе. І пасля гэтай гісторыі да мяне ў офісы пачалі прыходзіць людзі і казаць: ось мы ведаем, дзе матацыкл нямецкі закопан. І ну, мне быццам бы гэта цікава, але я разумею, што ну, там дзед стары. І што мы ў дзяцінстве таксама валаклі і закапалі там каля гасцініцы Беларусь. А там зараз такія блокі, ну і он нават не памятае, дзе дакладна. І я зразумеў, што не, гэтага ўжо не будзем рабіць. І вось неяк гэту гісторыю пакінулі на пасля. Я расказваю, што я стараўся быць у цэнтры ўвагі і руку на пульсе, таму што ну, мне важна было. Пачынаў такі свой шлях як спартовы журналіст, пісаў пра футбол, хакей, а пасля зразумеў, што ну, гэта класна. Ну, я стараўся заўсёды быць першым даваць навіны з спартовай, але ўсё-такі тое хобі, не хобі, а цікавасць да гісторыі, яна ўзяла сваё. На пачатку я гэта аб'ядноўваў, спорт і гісторыю. Мне цікава было даведацца, які спорт быў у Гродні да вайны. Ну, цікавы горад з багатай гісторыяй да вайны. І палякі, і жыды, і беларусы, і рускі, тут ну, шмат хто жыў. Ну, мне сказалі, што вось там за стадыёнам жыве дзед, ён заўсёды прыходзіць і расказвае, як гэта было там у 20-30-х гадах. Ну, а я такой, ну, мне таксама цікава. І я заўсёды думаў, што ў Гродні першая футбольная каманда гэта Нёман. Ну, усе так думалі. А пайшоў да яго, штосьці разгаварыліся з ім, і ён Сальвісюк Казіміш,
Ён 23-го года нараджэння і вось пачаў расказваць сваю гісторыю. Ну, мне на той момант цікава гісторыя футбола, і я кажу: «А вот раскажыце, які футбол быў да вайны?» І ён пачынаў расказваць, што вось была такая каманда ВКС Гродна. Я кажу: Я ніколі не чуў пра такую каманду». Ну, як он кажа: «Ну, гэта вайсковы клуб спартовы, быў гродзенскі гарнізон, і жаўнеры, салдаты, яны вось стварылі свой клуб. А яшчэ быў жидовский Макаби». Я говорю: «Як Макаби?» И он каже: «Ну, ось був Макаби у нас у Гродні». І я кажу: «Макаби в Ізраїлі?» «Не, Макаби у нас так само був». А як пазней высветлілася, Макаби быў у кожным горадзе у заходняй Беларусі, таму што, ну, жыды так называлі сваю каманду. І у кожным горадзе у Польшчы таксама свой Макаби быў. Пасля апынулася, што не толькі Макаби у яўрэяў был, і Крафт, і Ючня, і гэтак далей. І ён пачаў гэта ўсё расказваць. Я гэтым так вось зацікавіўся. І ён быў першы з старажылаў гродзенскіх, каго я вось запісваў успаміны. Я прыйшоў да яго, каб запытаць проста пра спорт. І ён расказваў, што вось падвал мячі тэнісныя ў 30-х гадах. Там, як кажу, што і ў тэніс гулялі. Ну, гулялі. Я говорю: «А што яшчэ рабілі?» Яшчэ гулялі ў хакей, так? І была каманда Крысовія, і футбольная, і хакейная. І сапраўды я прыйшоў домой, пачаў гугліць і бачу там вырыскі з газет, там Крысовія Гродна, ВКС Гродна, Макаби Гродна. І так класна было. Ну, я загрэўся гэтай ідэяй, ну, і гэтай гісторыяй. Пачаў там даставаць гісторыкаў і пытаць пра гэта больш, бо цікава было. І я зразумеў, што можна пісаць пра гэта, расказваць людзям пра ту гісторыю, якую яны не ведаюць. І я такі цыкл запусціў на сайце «Ведай сваіх». Там, напрыклад, «Ведай сваіх», Крысовія Гродна, першая частка, «Ведай сваіх», там Макаби Гродна, так? Вось пра кожную каманду я рабіў такі артыкул. І пасля памятаю, што і спартовыя сайты перастаўлялі, там Голсбай раней быў, і краязнаўцы з іншых гарадоў Беларусі пачалі мне таксама пісаць, ну, хто цікавіцца тэмай футбола: «Вось раскажы больш, гэта вельмі цікава». І там з Гомеля пачалі пісаць, казаць, што вось мы-то раданачальнікі беларускага футболу, ўжо першы футбольны матч адбыўся ў Гомелі. І ну пачаліся такія вось стасункі. І вось, можа, 6 ці 7 гадоў таму я даведаўся, што ў Гродні пачалі гуляць у футбол раней, чым у Гомелі. То бок, ну, ёсць такая інфармацыя. І я мару напісаць неяк пра кнігу, напісаць кнігу пра даваенны футбол, вытокі гродзенскага футбола, што было да Нёмана, так? Ну і самае цікавае, што я далей спрабаваў праслядзіць гэты шлях футбалістаў, бо яны ўсе гулялі до 39-го года ў Гродні, і хтосьці загінуў у гета у складзе там жыдоўскага Макабі, гэтай футбалісты, хтосьці пайшоў на фронт і вярнуўся. І вось пару чалавек, якія вярнуліся, яны і пасля вайны складалі ўжо такі касцяк новай футбольнай каманды, там, якая з'явілася, там, зборная Гродна пасля вайны ўжо ў савецкім Гродні. Савецкі Лакаматыў у нас быў і гэтак далей. То бок, ну, чаму я зараз пра спорт кажу, што я пачынаў як журналіст спартыўны, і мне цікавіла гісторыя футбола, і цікавіла, што я знаходзіў ту інфармацыю, якую, ну, яшчэ ніхто ніколі не падымаў у масы, так? Ну і вось, мая хуткасць, маё любопытства, і вось дала гэта ўсё. Пасля я пачаў прыходзіць да гэтага дзеда, больш размаўляць, да Казіміра. Мы з ім здружыліся, ён запрашаў. У яго такая судьба. Ён быў у ссылцы у Казахстан, яго вывезлі ў 39-м годзе, бо брат у яго быў польскі афіцэр. Ён збег з гэтай ссылкі ў Гродно вярнуўся, і пасля вайны, наверное, у 45-м ці 46-м яго зноў вывезлі туды ў Казахстан. Ён там прабыў да 65-го года, 70-го, і вярнуўся ў Гродно, вось. Але памятаў вельмі добра гісторыю. Гэта, ну, расповеды гэтага пана Казіміжа ёсць у трылогіі? Так, вось у першай маёй кнігі гэта ёсць. Ну, ён быў першы, хто пачаў мне расказваць гэтую гісторыю. Пасля пачаў яго на відэа запісваць, таму што я зразумеў, што ён кладзець інфармацыі, і ну, чалавеку колькі там, ён 23-го года, а тады быў год, можа, 16-й, ну, ці раней, я не памятаю, ну, але, ну, стары ўжо, і, ну, шмат ведаў. Ну, і
я стараўся спраўджаць яго гэтай гісторыі, ну, таму што, ну, шмат казалі, што старыя людзі ўжо могуць штосьці там выдумляць, расказваць, што яны чыталі ці слышалі і гэтак далей. Ну і зацікавіўся жыдоўскай гісторыяй. Ён распавядаў, што вось да вайны ў Гродна было шмат жыдоў. Ну, раней я назваў яўрэем, але вось пасля гутарак з карэннымі гарадзенцамі яны ўсе кажуць жыды, а мы ў дзяцінстве думалі, ну гэта такое абразлівае слова, але гэта, ну, сапраўднае слова і ў польскай мове, і ў нас у Гродні так называлі. Ну і я зараз таксама называю жыдзі ці жыдзі. І ён расказаў, што яму падабалася адна жыдоўка, ён спрабаваў за ёй там ухажваць. Расказваў, як вараваў селедзь у жыдоў у склепе, так. Расказваў, як а не, гэта іншы, як у сінагогу хадзілі, там кідалі гузікі у бораду гэтых цадзікаў яўрэяў, ну, жыдоў. Вот. Ну і цікава, што ён распавёў мне яшчэ пра пагром жыдоўскі 35-го года. Я ж нічога не ведаў пра гэта. Ну, і запытаў, а чаму, што здарылася, чаму 3 дні горад грамілі, жыхары і паліцыя нічога не рабіла. І ён мне распавядае, што быў такі марак у Гродні, ён паляк, быццам бы з Гданьска праехаў на адпачынак у Гродна да сям'і, ну і пашоў на танцы. І на вуліцы Брыгіцкай, сёння гэта Карла Маркса, зайшоў ну, на танцы там, школа Рэйзнера называлася. Ну і ўсё, і спадабалася яму жыдоўка нейкая, ён патанцаваў з ёй, а калі выходзіў, яго ўжо падрэзалі, і ён памёр. Ну і ўсё, і калі яго хавалі на могілках старых, то пробашч, напэўна, быў такім нацыяналістам і зрабіў такую прамову, што вось, глядзіце, што яны робяць, такі малады хлопец наш, трэба іх на месца ставіць і гэтак далей. І толпы людзей з пахавання шлі ў цэнтр Гродна і пачалі граміць цэнтр, дзе былі жыдоўскія крамы, дамкі і гэтак далей. Ён пра гэта ўсё расказваў, а я кажу, што я ніколі не чуў, што нейкі марак, нейкі пагром 3 дні. Я кажу, а чаму паліцыя не остановіла гэта ўсё? А кажа, ну вось стаялі, глядзелі. Толькі на 4-ты дзень ці на 3-ці ўмяшаліся, бо жыдзі планавалі супраціў нейкі, бо там таксама былі спартоўцы, яны і мелі зброю, бо да 39-го года асобкаў можа 45 ці 50 насельніцтва Гродна былі гэтыя жыдзі. Ну, і я нават успаміны чытаў, што планавалі даць нейкі адпор, але пасля ўсё скончылася. Ну і пачаліся разбіральніцтвы, там быў суд. Я пасля рабіў такі вялікі артыкул на сайце, распавядаў пра гэтую справу, як гэта было. Ну, нейкая была такая круглая дата, і я вось пісаў штось там 70 гадоў большому пагрому ў Гродні. І гарадзенцы таксама пра гэта не чулі. І вось дзякуючы вось гэтаму дзеду я пачуў пра гэты пагром. А пасля, калі ўжо запісваў гісторыі іншых, я пытаў пра гэтых людзей, хто, што і як. І ў выніку апынулася, што гэты хлопец не быў мараком ніякім, проста ў мне такая мянушка была, марак яго празвалі. Ну так, хадзіў да гэтага дзеда, запісваў яго ўспаміны, пасля ён памёр, а тое, што ён мне даў базу, гэта, напэўна, дало такі штуршок шукаць іншых старажылаў. Ну і ўсё, я ў цэнтры горада, калі бачыў нейкага старога чалавека, я спыняў яго і пытаў, а дзе вы нарадзіліся, а што вы памятаеце? Ну і ўсё, і так пісаў артыкулы. На сайце была рубрыка такая «Успаміны гродзенцаў». Ну і вось зараз я адкрою кнігу, пагляджу, гэта 17-й год быў, 17-18, і вось выйшла першая кніга, вось «Горад адзін. Успаміны розныя». У гэтую кнігу увайшло 17, напэўна, гісторый, якія я сумеў сабраць. Ну, скажу, што не так лёгка было гэта ўсё, таму што я малады хлопец, ездзіў на ровары, людзі мяне, ну, старыя не ведалі, яны, магчыма, баяліся расказваць нейкія гісторыі пра сябе, ці калі мы спаткаліся, напрыклад, у цэнтры горада, я кажу, а можам
да вас пайсці, каб вы паказалі старыя фотаздымкі. І я думаю, малады чалавек цікавіцца здымкамі старымі, навошта яму гэта, так? Ну, можа, хтосьці думаў, што нейкі ашуканец, які хоча там аграбіць і гэтак далей. А шмат людзей увогуле адмаўлялі? Напэўна, не. Я не магу сказаць, што шмат. Я ўсё роўна неяк дабіваў вось гэтую гісторыю. Калі трэба, я стаяў за плотам і запісваў. Вось у ковід было цяжка. Я стаяў сапраўды 5 метраў ад плота у масцы і запісваў так успаміны. Ну, таму што я казаў іх дзецям, што магчыма, ну, я апошні, хто можа запісаць іх успаміны, а пасля, ну, ўжо ніхто не зможа. Ну і вось першая кніга гэта была такая праца на імя, а пасля імя пачало працаваць на мяне. Гэта яна была як візітоўка, як візітоўная картка, калі я прыязджаў збіраць успаміны на другую кнігу. Ну і все, што рабіў, я паказваў гэта у інстаграме, у фейсбуку, распавядаў, што вось сёння знайшоў там Зыгмунта Левандовіча, і гэта вельмі класны чувак, які прыехаў у Гродна з Гданьску, з Эльблонгу, і мы з ім сустрэліся. Ну вось я адкрыў зараз Зыгмунта Левандовіча, і сапраўды ён класны дзед такі. Ён кожны год прыязджаў у Гродна на могілкі, каб прыбраць іх. Ён карэнны гарадзенец, у іх да вайны была крама каля касцёла фарнага ў Гродна, так і называлася Левандовіч. Яны там прадавалі розныя рэчы, нават грабы, труны прадавалі і штосьці яшчэ. Прыехаў і распавёў сваю гісторыю. Мне проста пазванілі, сказалі: вось ты збіраеш старажылаў гісторыі, прыехаў такі Левандовіч, ён спыніўся ў нейкай гасцініцы ў Гродні, шукай. І я пачала тэлефанаваць ва ўсе гасцініцы, і у адной знайшлі яго, і далі яму мой нумар, ён патэлефанаваў і так: добрый дзень, вы званілі мне на таком ломаным рускам. Я говорю: да, я журналіст, я цікаўлюся вашай гісторыяй. Ён мне запрасіў да сябе у гатэль, вось селі ў рэстаўрацыі, ён з сям'ёй сваёй, ну і пачаў расказваць гісторыю, як яны вымушаны былі збегчы з Гродна ў 45-46 годзе, таму што камуністы считалі іх там зажытачнымі, што багаты і гэтак далей. Цікавая гісторыя, што іх пачалі вывозіць у 41 годзе. Гэта быў, напэўна, чэрвень. І так, чэрвень, першыя дні. І якраз немцы напалі на СССР, а іх пачынаюць вывозіць на цягніку. І дзесьці там каля Валкавыска упалі бомбы, і ўсё дальше цягнік не пайшоў. І немцы з камерамі здымалі гэта ўсё і паказвалі: вось, глядзіце, як палякаў з Гродна камуністы вывозілі, ну, у прапагандысцкіх мэтах яны гэта ўсё здымалі. Але і для нас гэта таксама цікава, што немцы вось такім чынам паказвалі, што вось камуністы вывозяць карэнных жыхароў Гродна ў Казахстан ці Сібір, а мы іх вось вызвалілі, так? Ну, і сапраўды іх павезлі ў Гродна, рассялілі, і добры статус у них быў падчас нямецкай акупацыі. А калі прыйшлі другія саветы, у нас у Гродні так кажуць, што першыя саветы і другія саветы, то они вымушаны былі бегчы, і вось паехалі ўжо на прускія землі, там шукалі жыццё. Вось, Руслан, калі там размаўлялі з усімі гэтымі людзьмі, гарадзенцамі, то для іх гэтыя там 20-30 гады яны узгадваюць як нейкі прыемны час? Ну, вот першая кніга называецца «Горад адзін, успаміны розныя». Усе жылі ў адным горадзе, але ўспаміны ў них розныя. Напрыклад, палякам жылося добра, а вось хтосьці з праваслаўных казаў, што вось мой бацька быў праваслаўны, ён не мог паступіць ва ўніверсітэт, так? Ну вось зараз адкрыла нават такую главу пра жанчыну Чарнышову. Яны расказвалі, як жылі во время нямецкай акупацыі ў Гродні і заселіліся ў дом яўрэяў, і гэтыя рэчы у них засталіся на ўсё жыццё. І вось расказвалі, як да іх додому прыходзілі гішпанцы. То бок разам з немцамі туды на восточны фронт шлі не толькі вось немцы, але там былі гішпанцы, румыны, італьянцы і шмат іншых. І вось яна памятае, як гішпанцы к ним прыхадзілі, сядзелі,
нават крыжы какой-то перадал. Такія былі ўспаміны. Заўсёды яны кажуць, што гэта былі нашы лепшыя часы, бо мы былі дзецьмі, падлеткамі, бацькі жылі ну, напэўна такія часы, дзе яны нават не думалі там ні пра працу, ні пра складанасці, што будзе пазней. Вось і ну, розныя ўспаміны і хтосьці казаў, чаму ну, напрыклад, з праваслаўных, нават і з палякаў таксама, што вось гэтая абарона Гродна ў 39 годзе, яна была не патрэбна, вось нейкія палітыкі і жаўнеры сказалі маладым людзям змагацца, яны як патрыёты пайшлі змагацца, кідацца на гэтыя танкі і гэтак далей. Вось былі такія, которые расказвалі, што гэта, ну, гэта не трэба было, таму ўсё роўна прайграюць. І ну, абарона Гродна 3 дні была, і я нават запісаў аднаго абаронца, які кідаў бутэлькі з гэтай сумессю ў савецкія танкі. Хлопец, які з ім быў побач, ён загінуў, а той збег і так ніколі не вярнуўся. То есть у 39 годзе збег з Гродна і ніколі больш не вярнуўся, тому што баяўся. І жыў цэлы час каля 50 кіламетраў ад Гродна, толькі па польскім боку. І ніколі не праехаў. І калі я прыехаў да яго запісваць успаміны, я яго стараўся правяраць, бо ён ганарыўся, што ён быў абаронцам Гродна. Я кажу, так вам было 13 гадоў, як вы апынуліся на гэтых барыкадах? І ён казаў, што мая сестра гімназістка, яны у падвалах налівалі ў бутэлькі гэту сумесь, з хлопцамі ішлі у падполле, і ну і мы маладыя таксама з ім пашлі. Вось, пра гэта сказаў. Я пачаў яго пытаць пра вуліцы, ці памятае ён распалажэнне гэтых вуліц, дзе, што, як, і ён пачаў мне столькі ўсяго расказваць, нават кінатэатры, дзе знаходзіліся, як ён з моста шоў там да францішканскага касцёла. То бок гэта ўсё расказваў, і я яму паверыў. Вось, і я ганаруся тым, што я сумеў запісаць апошняга абаронцу Гродна 39 года. Ну, я так падлічваў прыблізна, не памятаю, дзесьці, мабыць, пісалі, там з улікам усіх 3 кніг, там як мінімум 70 гарадзенцамі вы размаўлялі. Ну, ці там як мінімум 70 аповедаў людзей сабрана. А наколькі ўвогуле гэта выбарка атрымалася рэпрэзентатыўнай, каб разумець увогуле, як жыло Гродна ў тыя гады? Жыдоў не хапіла вельмі. Напэўна, з 3 кніжак у мяне толькі адна жыдоўская гісторыя. 2. Я хацеў нават у Штаты ехаць і запісваць гісторыю апошняга вязня гродзенскага гета Харальда Гордона. Мы дамовіліся ну як дамовіліся? Я дамовіўся з дыяспарай, і дыяспара пайшла да яго, але ён ужо памёр. То бок былі нейкія ўспаміны, мае людзі, якіх я прасіў, яны паразмаўлялі трохі з ім, але я ўжо сам не праехаў. То бок я запісаў гісторыю для кнігі, але я хацеў яшчэ кнігу пра яго выпусціць. Апошні вязень гродзенскага гета, таму што ў Беластоку у тым годзе якраз прыязджаў апошні вязень беластокскага гета, і яны тут у горадзе зрабілі такую прэзентацыю, што вось прыехаў са Штатаў, кнігу выпусцілі, там майкі, і я падумаў, так, надо шукаць апошняга гродзенскага гета, таму што гэта будзе вельмі класна. І я яго знайшоў, але вось не паспеў запісаць. І я ўжо яго ўспаміны мешаў з яго кнігай, якую ён сам выпусціў у 90-х годах. Вось. Як гэта ўсё строілася? Я наогул не планаваў 3 часткі ўспамінаў. Калі я першую выпусціў кнігу у 18 годзе, пайшоў такі поток людзей, што пачалі мне прыносіць гісторыю, прыносіць фотаздымкі. А гэтыя кнігі мы ж стваралі разам з чытачамі, гэта быў краўдфандынг, і яны спансіравалі гэтыя кнігі. Я ўжо казаў, што актыўна гэта ўсё ў інстаграме папулярызаваў, і моладзь шла да сваіх бацькоў, дзядоў і пытала, ці ёсць штось у нас для Руслана. І пісалі: Руслан, моя бабця нарадзілася ў Грандзічах. Я кажу, ну, Грандзічы сёння Гродна, гэта была вёска, якая была на мяжы Гродна. Я гатов прыехаць. А якога яно года? Там 30-го.
Здымкі мае, усё, я збіраюся, еду. І жонка не заўсёды была задаволеная, што ў выходны дзень я еду шукаць вось гэтай гісторыі. Ну, так патрэбна было і ўсяму свой час. Яшчэ вярнуся назад да маёй першай кнігі. У грудні гісторык Андрэй Вашкевіч і Тацяна Касата выпусцілі кнігу ўспамінаў, таксама гродзенцаў, толькі яны збіралі 10 гадоў успамін на гэтую кнігу. На гродзенскім бруку называецца, напэўна, не памятаю дакладна. І тады на прэзентацыі Вашкевіч гісторык сказаў, што больш ніхто не зможа зрабіць такую працу. Для мяне гэта быў такі як чырвоная тряпка такая, што як не магу, я ж знаю дзеда, так, дзе дзед, там і бабця, і шмат будзе іншых гарадзенцаў, ну, тым больш я журналіст, і у меня ёсць ресурс, сайт, і ну, праз сайт я знайду, тым больш офіс яшчэ ёсць, куды можна прыходзіць у цэнтры города. Ну і вось першая кніга з'явілася, а на другую кнігу гэта ўсё неяк так само пайшло, людзі пачалі пісаць, імя працавала на мяне. І вось другая кніга за год яна з'явілася. Яна ў 2 разы больш, чым першая кніга. Таму што прасілі там дайце шмат фатаграфій, у 2 разы больш герояў, так. Ну, вельмі ганаруся гэтай кнігай, гэта гісторыя з гродзенскіх вуліц. Я нават зрабіў экспедыцыю у пошуках гродзенцаў на польскае памор'е. Я паехаў у Гданьск, Эльбланг, Слупск, хадзіў там на месныя радыё, газеты і казаў, што я гродзенскі журналіст, шукаю рэпатрыянтаў, якія пасля другой сусветнай вайны прыехалі, і я гатовы запісаць іх гісторыі. І сапраўды мы знайшлі некалькі такіх градзенцаў. Мяне запрасілі ў Зwiązek Вільняны Гроднян. Это саюз гродзенцаў і віленчукоў, якія вось стварылі рэпатрыянты. І все там прыйшлі, вось я там запісаў і узнанскіх такую сям'ю, где там былі пажарныя у іх. Е муж быў пажарны, яго бацька быў пажарны, і яны пры любой уладзе, пры паляках, пры першых саветах, пры немцах і пры другіх саветах трохі папрацавалі і выехалі ў эміграцыю. І яна распавядала, што ў 44 годзе яны распісаліся. 13 карет ехала по цэнтру горада, яны так казалі: бойцесь, немцы, едуць паляцы, так. Они вывозілі такія цікавыя фотаздымкі. Тыя, хто засталіся ў Гродні, яны гэтыя здымкі палілі, ну, каб савецкая ўлада не дачапілася, што вось там ты трымаеш у руках там фатаграфіі польскіх афіцэраў, напэўна, гэта там твае сваякі, ну, маглі дакалупацца. А гэтыя ўсё вывезлі, яны трымалі гэта як рэліквію, нават былі фотаздымкі з нямецкай акупацыі. Нашы ўсё баяліся такое трымаць, а яны паказваюць: вось я працавала пры немцах у краме. Я кажу: а што за крама? А немец нейкі адкрыў і вось запрашаў да сябе. Ну, я пайшла працаваць. І фотаздымак, як яна стаіць за прылаўкам. І вельмі класна. Ну, у выніку запісаў яе гісторыю, там яшчэ аднаго дзеда запісаў. І так класна ўсё гэта атрымоўвалася, што я не бачыў ні сваю бабцю, ні свайго дзядка, так. А вось гэты гродзенцы, якіх я шукаў, з якімі спаткаўся, якіх запісваў, яны сталі для мяне сапраўды вось гэтымі дзядулямі і бабулямі. І я з імі пасля яшчэ сустракаўся, сазваніваўся, спісваўся, і пра мяне ўжо ведалі не толькі ў Гродні ці там у Беларусі, але ў Польшчы таксама. І званілі, пісалі, і вось гэта ўсё працавала. І пасля другой кнігі паспяховай я думаў: усё, уже, напэўна, не буду пераходзіць на іншы перыяд. Але опять пачалося ўсё яшчэ больш гісторыі. Я думал: ну ладно, зраблю трэцюю пад назвай апошняй Сведкі Гродна, і планаваў яе ў 20-м годзе выпусціць. Але эміграцыя атрымалася. І я тады сабраў колькі у Гродні? Можа, гісторый 10-12 я сабраў. Я працаваў як журналіст, і гэта былі артыкулы на сайце, так. Кожная гісторыя — гэта артыкул на сайце. І гэта дапамагала ствараць такую серыю. Я быў зацікаўлены як журналіст знайсці артыкул, ну, напісаць артыкул. Гэты артыкул быў у рубрыцы «Успаміны». Гэтыя ўспаміны пасля збіраліся, і стваралася гэта кніга, так. Нават гісторыкі пыталі мне: чаму у цябе вось так атрымоўваецца? Мы таксама робім там класныя, крутыя кнігі, а у нас, ну, так, няма такого поспеху. Ну, я кажу, што я журналіст, я выкарыстоўваю свой ресурс і соцсеткі, паказваю, і
калі гісторыкі яны ў сваіх кнігах падавалі ўспаміны так, як яны казалі, я ж гэта ўсё структуру рабіў і от нараджэння і да 50-х гадоў, то бок я дальше не ішоў. А у іх маглі вось пачынаць там з 50-х, 60-х і вось так абрыўкамі. А як журналіст мне было цікава ад нараджэння і гэтак далей. І магчыма, вось гэтая журналісцкая структура яна і дала магчымасць вось рабіць такія нейкія цікавыя гісторыі. Ну і гэтай кнігі таксама далі такую глебу для таго, як памысліць, зразумець, якое жыццё было ў Гродні да вайны, што людзі жылі, што не ўсё так было, як пісалі ў школьных падручніках, што падчас нямецкай акупацыі гродзенцы не сядзелі ў падвалах ці яшчэ дзесьці, гродзенцы працавалі. Хтосьці працаваў на немцах, хтосьці быў у падполлі, але ў польскім падполлі, не ў савецкім. Ну ўсё ж такі я не лічу, што нас в 39-м годзе ў Гродні вызвалялі. Гэта была сапраўдная акупацыя, і маі героі таксама ў большасці казалі, што нас прыйшлі вызваляць ад добрага жыцця. Руслан, казалі, што там не засталі сваіх бабулю, дзядулю, але вы ж паходзіце з Гродна. Так. А наколькі ўвогуле гэта дапамагло? Тое, што, не ведаю, дзяцінства праходзіла сярод гэтых вуліц, будынкаў, і ці не ведаю, мабыць, вы распавядалі пра пана Казіміжа, што гэта быў пачатак, але, мабыць, нейкія былі суседзі, якія таксама выконвалі ролю нейкіх такіх каля бабуль, каля дзядуль, і распавядалі нейкія гісторыі, калі не з польскіх часоў, то з постваенных. Я, напэўна, не цікавіўся міжваенным перыядам да 14-го года, напэўна. Я больш цікавіўся 19-м стагоддзям, напалеонаўскімі часамі, так, і вось для мяне Напалеон быў такі вызваліцель. Нават калі рэканструкцыя была ў Гродні, прыехалі уланы, я стаяў у цэнтры горада з плакатам «Напалеон вызваліцель», а не Напалеон асвабадзіцель, а не заваявацель, вось так, асвабадзіцель, так. І вось я гэтым перыядам шмат чытаў пра Напалеона, а вось гэта ўсё са спорту пачалося, гэта ўсё са спорта, вось гэты Казімір. Мне было цікава даведацца пра нямецкую акупацыю, пра 41-шы год, вось гэты, як усё пачалося, так. Калі была магчымасць, я запісваў гісторыі ветэранаў, так. Але вось што каб карэнных гарадзенцаў, я не памятаю, што штось такое было. Я заўсёды цікавіўся старымі будынкамі. Я стараўся жыць у старых будынках, і ў цэнтры горада, і ў старых будынках. Мы захоўвалі гэтыя старыя будынкі, і я ведаў гісторыі гэтых дамкоў, і калі яго пачыналі разгаворы, што вось яго будуць знасіць, я распавядаў пра гэты дом, распавядаў, хто там жыў і чаму яго нельга зараз знасіць і чаму яго трэба захаваць. Напэўна, з гэтага пачынаў. Асноўная частка цэнтра Гродна, яна была збудавана ў пачатку 20-го стагоддзя, з 1900 па 1930. Я вось, напэўна, ішоў да гэтага часу міжваеннага, і нават па фотаздымках я гляджу, што мне не цікава збіраць 19-е стагоддзе ці пачатак 20-го стагоддзя. Мне цікава менавіта 20-е, 30-е і 40-е. Вось у меня зараз вялікая калекцыя гэтых фотаздымкаў. То бок я не адразу понял, што я магу збіраць гэтыя фотаздымкі. Шмат хто са старажылаў гатовы быў мне аддаваць. Але я баяўся сапсаваць сваё імя, каб пра мяне нешта такога не думалі, што я нейкі чалавек, які прыходзіць да старых і забірае фотаздымкі. Для мяне гэта галоўнае было. Але калі пачаў працаваць над 3-й кнігай, гісторыкі падыходзяць ка мне і кажуць: «Слухай, ты столькі ўсяго знаходзіш, і мы думалі, што ўжо нельга такога знайсці, але ты такія фотаздымкі знаходзіш». Проста прасі ў іх, у гэтых герояў фотаздымкі. Хто гатовы, той будзе аддаваць. І ўсё, я сябе паставіў мэту, што ў кожнага героя я буду прасіць па фотаздымку. Я кажу: «Можаце мне даць на памяць фотаздымак з 30-х гадоў, дзе вы на ровары ездзіце», так. І ўсё, яны аддавалі мне здымкі, а хтосьці нават казаў: «Забіраць цэлы альбом, усё роўна я памру, гэтым сваякам не патрэбна, а ты даеш
жыццё вось гэтым фотаздымкам, раскажаш пра іншых людзей. І сапраўды я пасля выкарыстоўваў гэтыя фотаздымкі ў ілюстрацыях да нейкіх артыкулаў. Мы там з гісторыкамі разбіралі, з краязнаўцамі, што гэта за будынак, так? Мы рабілі выставы. Я лічу, што шмат усяго зрабілі і паднялі ту гісторыю, пра якую у Гродні забылі. І зараз я не магу сказаць, што хтосьці збірае ўспаміны менавіта 30-х гадоў. Сёння я магу сказаць, што я быў апошнім чалавекам, хто зрабіў гэтую працу. Вось дзесьці ў 16 годзе гродзенскія гісторыкі сказалі, Андрэй Вашкевіч, што мы апошнія. А я вось праз 10 гадоў кажу, што ўсё, я паставіў кропку, і я быў апошні, хто сабраў гэтыя гісторыі не таму, што я такі там круты ці гэтак далей. Не, проста ўжо няма тых людзей, якія могуць расказаць. Слухайце, Руслан, а вось людзей няма, фактычна, вось там узгадвалі 23-26 гады нараджэння, і рэальна как бы дажыць да сучасных, вось, да сучаснасці гэта цяжкавата. А як з нашчадкамі гэтых людзей? Вось некаторыя давалі вам здымкі. Ці аб'яўляліся нейкія нашчадкі, хто, калі зараз, напрыклад, пад бум збірання фотаздымкаў ці там розных паштовак людзі пачынаюць цікавіцца, узгадваюць, так у майго там бацькі, у дзеда былі нейкія фотаздымкі, фотаальбомы, і ўзгадваюць, вось быў такі Руслан, хадзіў, збіраў. Не, ні разу не было такога. Мне важна, каб пра мяне добра думалі, так. Пасля гэтай кнігі я прыносіў сваякам, і мне людзі, шмат хто пісаў, што там праз гады, што Руслан, бабця памерла, а вось кніга ёсць, дзякуй табе вялікі, ці маеш яшчэ нейкі экземпляр, каб мы больш мелі гэтых кніжак. Адзін раз толькі быў такі выпадак, я запісваў такога пана Далькевіча ў Гродні, вядомы мастак, але я не думаў, што ён карэнны, але сустрэліся з ім, ён запрасіў да сябе і паказваў, што ёсць, ён у футбол іграў таксама да вайны, дастаў альбом, пачаў паказваць, і сын яго прыйшоў і пачаў крычаць на мяне: «Ой, навошта вы сюда прыйшлі? Мы ведаем, якую вы гісторыю запісваеце, вы прапагандысты». То бок ён не пацікавіўся, хто я, чым я займаюся, і ён падумаў, што я прыйшоў з нейкай мясцовай газеты, там Гродзенскай праўды ці яшчэ штосьці, і выкарыстоўваю яго бацьку для прапаганды нейкай. Я яму пытаўся данесці, што не, я выкарыстоўваю вашого бацьку, каб захаваць гісторыю Гродна, бо ён быў плытагонам, яны плыты па Нёма, плыты, так, калі не памыляюся, такія дрэва ганялі па Нёману. Ён распавядаў пра гэта сваё жыццё, распавядаў, як на півзаводзе ў 30-е выразалі льдзіны з Нёмана і замест вады туды і піва рабілі. Вось, я для гэтага, і шмат цікавых фотаздымкаў у яго. Але тут сын, ці ён п'яны быў, ці што, ён пачаў крычаць. Я штосьці запісаў там, штосьці адсканаваў, але не ўсё, мог больш зрабіць. І такая гісторыя, я ўсё роўна гэтую гісторыю уставіў у кнігу і нават не вазіў кнігу яго сыну. А больш сустракаліся з гэтым панам? Не, напэўна, не. Можа, там калегі там шуцяць паміж сабой, там жартуюць, што ось Кулевіч у бабак пазабіраў фоткі. Не, я ніколі не забіраў, я заўсёды пытаўся, і калі што-то людзі самі аддавалі. Вось я магу згадаць, мне неяк расказалі, што ў Гродні каля Каложы там жыве такая пані, прозвішча не ўзгадаю, але яна там жыве, і можна з ёй пагутарыць, запісаць нейкія ўспаміны. Я прыйшоў, адкрыла жанчына нейкая, сказала, што бабця ўжо размаўляць не можа, яна толькі ляжыць, мы яе павезлі ў іншую кватэру, а зараз вось прыбіраем, будзем прадаваць гэты дом. Я кажу, а можа нейкія фотаздымкі засталіся, бо дом каля Каложы над Нёманам, цэнтр горада. Я кажу, так, ёсць там 2 альбомы. Я кажу, а можа паглядзець?
адразу і альбом, там пячатка такая, што фабрыка Нёман, са скуры зроблены гэты альбом. Ну і лістае фатаграфіі, там 30 год, 39 перад самай вайной. Я пытаю, ці можна ўзяць і адсканаваць, бо у вас вельмі класны альбом, якасныя фотаздымкі. Яна кажа: ай, забірай, не патрэбна. Не патрэбна, бабці памрэ, мы ўсё роўна ну, штосьці будзем гэтым выкідваць, напэўна, будзем. І я забраў гэты альбом, гэта ну сапраўды скарб для мяне быў. Я памятаю, што яшчэ жонка тады казала, што ну, недзеля, мы павінны дзесьці гуляць, а ты да сваіх бабак апять мяне цягнеш. Я кажу, ну трэба, ну чуйка ёсць, што трэба вось у гэты момант зайсці ў гэту хату і пагутарыць, і ў выніку мне далі альбом. Я доўга думаў, што рабіць з гэтымі фотаздымкамі. Мы іх у выніку адсканавалі і апублікавалі на сайце. О, Ірэна Кідзюн, эту жанчыну звалі. І сапраўды, ну, я лічу, што гэта быў лёс такі, каб я зайшоў у гэту хату, каб гэты альбом трапіў да мяне. Мы адсканавалі фотаздымкі і проста далі на сайце, што вось знайшлі альбом, ён належаў там пані Кідзюн, але яна не ў стане казаць, мы паказваем фотаздымкі, якое жыццё было там, у Гродні перад самай Другой сусветнай вайной. І выклалі фотаздымкі праз гадзіну УКонтакце. А там былі такія фотаздымкі маленькія, 3 сантиметры. У 30-х годах рабілі пробнікі такія, і калі пробнік падабаецца, то рабілі такія большы фотаздымак. Ну, мы таксама гэта ўсё адсканавалі і апублікавалі. І ў выніку дзесьці праз гадзінку у ВКонтакте піша мне жанчына: добрый день, меня зовут там так-то Людмила или как, я живу в Новосибирске, вы не подумайте, что я вас хочу обмануть, но я вам хочу рассказать одну историю. Я сижу, ну, она говорит, я сижу и плачу. Я говорю, что случилось? Вот я наткнулась на старые фотографии Ирены Кидзюн, которые вы опубликовали, и я там узнала на этих фотографиях свою знакомую. Я говорю, какую знакомую? Там люди с 30-х годов, а вы на фотографиях, ну, пенсионерка, но не такая старая, так? И она начинает распавядаць, что там на фотоздымках есть такая Раиса Любавицкая. Ну, показывай мне фотоздымки. Я кажу, ничего себе, вы вось на гэтым маленькім фотоздымку убачылі нейкую Раису. И я открываю альбом, переворачиваю гэты фотоздымки, написано сапраўды Раиса, там напамёнтка Ірэне от Раисы, так? Думаю, ну ничего себе. И пытаю дальше, а куль вы ведаеце, што і як? Я кажу, ну, мы сосланы з Украіны і апынуліся ў Новосибірску, а эта Раиса была сослана з Гродна. Яна была немкай, не немкай, а лютэранкай. То есть, то бок яны жылі ў Гродні, але ну, лютэрані былі, такія мясцовыя немцы. Яшчэ падчас вайны назвалі Volksdeutsche. І іх саслалі пасля вайны ў Новосибірск, туды, у Сібір. І яны ехалі ў адным цягніку. Яна памятае, як яна на каленях у гэтай жанчыны сидзела ў Гродзенскі, і як яны побач жылі там у адным бараку. Я кажу, а можете яшчэ неяк там даказаць? І яна высылае мне фотаздымкі гэтай жанчыны, гэтай Раисы, тоже з 30-х гадоў, у ссылцы таксама там 50-х, 60-х гадоў. То бок яны жылі побач, і калі гэтая Раиса памерла, она гэтай жанчыне аддала фотаздымкі. Ну, не фотаздымкі, а рэчы, ну, то есть пакінулі сваім суседзям. І вось яна кажа, што гэта нейкі цуд, лёс, што вось яна пабачыла. І я лічу, што таксама гэта цуд, што дзякуючы выпадковай сустрэчы з гэтай радзінай, якая перадала мне сям'ёй, якая перадала мне гэты альбом, я яго апублікаваў, знайшлася нейкая жанчына, якая у Яндекс.Дзен выпадкова убачыла слова Гродна, старыя фотаздымкі, зайшла, убачыла, знайшла мяне ў кантакце, напісала і выслала фотаздымкі, як гэта Раиса выглядала ў ссылцы. А гэта была акторка з гродзенскага тэатра. Толькі ну, мела нямецкі карані. І вось у Гродні ну, саветы баяліся пасля вайны, што вось такія людзі быццам бы ворагі народа жывуць, і саслалі яе. Гэта вельмі класны прыклад, што я атрымаў альбом, апублікаваў, і вось вынік. І пасля гэтага я ўсім казаў, што адзін выпадковы фотаздымак стары можа расказаць цэлую гісторыю. І сапраўды было шмат такіх гісторый. У нас я яшчэ ў 19 годзе пачаў збіраць гісторыі на такі праект, ну, артыкул я тоже рабіў пад назвай Гродзенцы здалёк. То бок прыязджалі жыды з розных частак міру, свету у Гродна і шукалі свае карані.
і прыходзілі ў сінагогу там, ну, гэта кропка была, куды ім абавязкова трэба было прыйсці. А з сінагогі звоняць мне і кажуць: Кулевіч, тут прыехалі жыды з Мексікі, кажуць, што гарадзенскія маюць карані, прыязджай. Я прыязджаю і записываю іх успаміны. Такіх я гісторый, можа, 15-20 назбіраў і планаваў кнігу выпусціць, але не паспеў. І самая такая цікавая гісторыя, гэта была, напэўна, у 19 годзе. Я сижу дома, працую, і тэлефануюць мне з сінагогі, кажуць, што Кулевіч, прыехалі сухаблянскія, прыязджай, для цябе класная гісторыя. Я думаю, блин, хто такі сухаблянскія? Ну, если там кажуць, што класная гісторыя, трэба ехаць. І еду па Траецкай на ровары, там у горку трэба было падняцца. І думаю, блин, сухаблянскія, это, напэўна, ланскія. В Штатах быў вядомы мафіёзі, Мэйр Ланскі. Он был такой правой рукой Аль Капоне. Бухгалтер мафии американской был у 20-е, 30-е и там 50-е, напэўна. І яго сваячка прыехала ў Гродна, бо ён сапраўды быў з Гродна. І так атрымалася. Яна прыехала і казала, што я там внучатая племянніца Мэйра Ланскага, вядомага гангстера, но я хочу вам распавесці гісторыю яго, чаму яны з'ехалі з Гродна і што ён не быў такім злачынцам, як пра яго там думаюць. І сапраўды расказала гісторыю, і я ганарыўся тым, што я запісаў гісторыю там Мэйра Ланскага, сваякоў Мэйра Ланскага. Там пасля і фільм выйшаў пра яго, не памятаю, як ён называецца, але вельмі класная гісторыя. Ну і ў Гродні мяне называлі калегі журналісты непрызнаны сын яўрэйскага народа, што я шмат так пра яўрэяў пісаў. Я не ведаю чаму, але ну, штосьці мне цінула ў той вось бок, і я нават калі ДНК зрабіў, не знайшоў жыдоўскіх каранёў, але мне цікава было гэта ўсё вывучаць, і у мяне пасля знайшліся чытачы ў Ізраілі, яны дапамагалі з гісторыямі з Яд Вашем. Напрыклад, хтосьці прыехаў шукаць свае карані, мы зрабілі артыкул пра гэтых людзей, які прыехалі з Аргентыны, з Мексікі, нават з пары жыды з Гродна прыязджалі. То бок яны у міжваенны перыяд туды пераехалі і вось у 2000-х прыязджалі. І знайшліся чытачы ў Ізраілі, яны дапамагалі пасля інфармацыі. То бок у них быў выхад да музея Халакоста Яд Вашем, да нейкіх запісаў, яны дапамагалі мне рабіць артыкулы яшчэ лепш. Руслан, хацеў запытацца, вось, ну, узгадалі ж зараз жыдоў, там раней пра палякаў узгадвалі, там лютэране, немцы. Я калі глядзеў так пра Гродна, то на польскай вікіпедыі было напісана, што там амаль, ну, там, не ведаю, 50-60% было палякі, і там амаль там 30+ адсоткаў былі габрэі. І беларусаў было, ну, на той час міжваенны было не так шмат. А як усведамлялі сябе вось гэтыя героі, з кім вы размаўлялі? Яны сябе, ну, лічылі палякамі і ўвогуле лічылі сябе хтосьці беларусам? На жаль, напэўна, адзінкі з усіх, кого я записываў, яны казалі, што беларусы. У 30-х годах, ну, вот я задавал гэтае пытанне ўсім, мне было цікава даведацца, што яны ведалі там пра беларусаў і так далей. Яны казалі, што былі ў Гродні жыдзі, паляцы і праваслаўныя. Праваслаўных это рускія і беларусы. То бок яны ну нават не ведалі нічога пра беларусаў. Ну, казалі, што там дзесьці ў вёсках вось гэты вось там жывуць праваслаўныя беларусы. Была адна праваслаўная, яна сказала, што я беларуская, Івашченка такая прозвішча. І калі немцы прыйшлі, яна хадзіла ў школу пры немцах, вспомнила, што пагоню павесілі, на белы сцяг, што ім пачалі расказваць гісторыю Вялікага князя Літоўскага. Да гэтага яны нічога вообще не ведалі. Ну, была Рэч Паспалітая і Польшча, так? А пра Вялікага князя Літоўскага яны нават нічога не ведалі. І вось немцы прыйшлі і далі ім зразумець, што ў вас ёсць свая гісторыя, што вы вось праваслаўныя. І былі гурткі розныя і таварыства беларускія, вось немцы давалі магчымасць. Но яны таксама былі зацікаўлены, немцы, каб беларусы, моладзь збіралася, і яны ж там стваралі нейкія адзінкі, там хтосьці казаў, што нават і гета ахоўвалі беларус, але толькі адна жанчына пра гэта казала. Можа, нейкая непрыязь была да чырвона-белага сцяга, бо яна казала, што вось з такімі апаскамі стаялі каля гета. Ну, я пацверджання гэтаму не знайшоў. Можа, мне не трапляліся тыя, якія там змагаліся за беларускую справу 30-х гадоў. Ну, ведаю, што палякі стараліся гэта
неяк убраць, каб ну, не было такога. І хтосьці, хто выступаў там за беларускасць, яны маглі быць і староннікамі камунізма, напрыклад, той нават Прытыцкі, ён сидзеў у турме ў Гродні, і пасля, калі прыйшлі саветы ў 39 годзе, ён стаў там героем, што вось сидзеў за беларускасць і гэтак далей. Ну і стаў сапраўды такім героем, а пры паляках ён быў злачынцам. Калі кажуць пра Гродна, то заўсёды згадваюць Фару Вітаўта. Ну, як некий такой вось мастацкі, ну не мастацкі, архітэктурны нейкі твор, які вось разбураны. Это вось у Гродна Фара, а ў Пінску касцёл Святого Станіслава. Хацеў запытацца, як узгадвалі ўвогуле Фару Вітаўта гарадзенцы. Для іх гэта быў нейкі такі радавы касцёл, ці гэта нешта было сапраўды нешта велічнае і нездарма зараз некая такая ёсць з Гродна стэрэатыпная асацыяцыя, калі кажуць пра Гродна, то згадаюць Фару Вітаўта. Так, цікавае пытанне, і я таксама заўсёды цікавіўся у герояў на тэмат гэтага касцёла. Фара Вітаўта яны ніколі не называлі. Гэта ўжо, напэўна, ось у 90-х пачалі вось называць Фару Вітаўта, а яны называлі гарнізановы косцёл, таму што ён быў адданы вайскоўцам, жаўнерам, і гэта такі быў касцёл, дзе заўсёды нейкія службы былі для вайскоўцаў. І героі расказвалі, што прыходзілі туды і на службу, і заўсёды былі вайскоўцы. Вось, гэта адзінае, што яны памяталі. У кагось там бацька удзельнічаў у рэканструкцыі, бо ён жа пераходзіў з рук у рукі. У 20-х годах яго пачалі перабудоўваць з праваслаўнай царквы абратна на каталіцкі касцёл. Канешне, многія узгадваюць, што вось такі файны быў касцёл, навошта яго зруйнавалі, że гэта наш быў касцёл, яны не павінны былі, ну, саветы прыходзіць і знішчаць нашу рэліквію. Але касцёл быў у такім стане, што крыша цекла, я не ведаю, яны, ну, саветы, напэўна, не хацелі нічога рабіць. Спачатку пасля вайны там быў склад нейкі, пасля дасаф, і, ну, дзе нейкая тэхніка стаяла. Ну і ўсё. Але людзі згадваюць, шмат хто згадваў, як яго взрывалі у 61 годзе. У нас карыстаюцца попытам легенды пра падземныя хады, як з Фары Вітаўта можна было паднёмана прайсці і выйсці там на другім баку і ў другім касцёле. І я сапраўды таксама збіраў гэтыя легенды, мне так было цікава. Я залазіў у кожны падвал, вывучаў гэта ўсё. Ва ўсіх касцёлах я таксама быў у падвалах, каля у фарным не было ў падвале, бо там яшчэ ці сутарэні стаят грабы. І пра Фару Вітаўта ўсе спаміналі, што ось калі ўзарвалі, людзі, будаўнікі залезлі ў гэтыя падвалы, і быццам бы хтосьці паднёманым прайшоў. Ну, гэта вельмі класная гісторыя для журналістаў і краязнаўцаў. У 19 годзе я знайшоў, не памятаю як, чалавека, які адказваў за падрыў гэтага касцёла, за знос. Чалавек пад прозвішчам Тупоўскі. Яму на той момант 99 гадоў было. І я думал, ну, напэўна, трэба пазваніць гэтаму чалавеку, знайсці яго і запытаць, як гэта ўсё было. Але разумеў, што для яго гэта тэма, напэўна, будзе такая не вельмі добрая, і ён не захоча распавядаць. Ну і думал, як зайсці да яго, як запытаць, і пачытаў пра яго, што ён там ветэран, што ён з Магілёва сам. І я патэлефанаваў яму, напэўна, гэта быў красавік ці май, і вот званю, кажу, што напярэдадні 9 мая хацеў бы з вами пагутарыць пра Вялікую Айчынную вайну, можаце распавесці. І ён кажа, ну так, было гэта ўсё, але лепш я не ваяваў, сидзеў бы лепш у сваім Магілёве, вучыўся бы, і ўсё было б добра. Я кажу, ну, што ёсць, то ёсць, раскажыце, як гэта было. Ну, я распавёў, што пайшоў ваяваць, і пасля вайны ці атрымаў раненне і апынуўся ў Гродні. І ўсё, і там і застаўся. І ён быў такім актывістам, пасля працаваў у гарвыканкаме, не памятаю, як тады гэта называлі.
і у канцы 50-х гадоў ён быў намеснікам старшыні, напэўна, гарвыканкама і быў у складзе камісіі, якая адказвала за знос Фары Вітаўта. І я такой кажу: ой, вы ў будаўніцтве працавалі там у гарвыканкаме, а памятаеце вось гэты касцёл, які зруйнавалі, як гэта было? Он кажа: это была рухлядзь, вот поляки перестроили нашу церковь и так далее и тому подобное. А мне важно было яго не спыняць, ну даць ему магчымасць выказацца. Кажу: ну так, напэўна, гэта ўсё так было. А як гэта снасілі? Ён казаў, што быў старшынёй камісіі, то бок чалавек адказны быў. І я потом у него запытаў: вось вам уже столькі гадоў, можна сказаць, вы апошні, хто ставіў подпіс перад тым, як знесці. Ну, вас неяк совесть мучае. Не, мы сносили рухлядь, никто не возникал, никому это нужно не было, і вось нужно было вось гэта ўсё рабіць. Пасля ён пачаў казаць, што там прыязджалі з Ленінграда, яны падрывалі, я толькі камісію возглавляў і гэтак далей. Ну і я зрабіў такі артыкул, гэта была сенсацыя, усе пераставілі, ніхто нават не мог падумаць у Гродні, што той чалавек, які адказваў за ўсё, яшчэ жыве. Нават калі выбары былі у 20-м годзе, гэты чалавек неяк там, ну ён на Азоце ў Гродні пасля працаваў, і Цыпкала, калі прыехаў там, сказал: вот за меня голосуют люди старшего возраста, вот Туповский, ветеран войны, ён ветеран працоўны на Азоце. Цыпкала приехал, думал, что гэта ну класна, что такі чалавек, але ён не ведаў гісторыю гэтага чалавека. Ну я не хотел, конечно, яго ачарніць, але мне важно было расказаць гісторыю, праўду, як то было. Ну ён трохі мне расказаў. Пасля я пачаў згадаць, так, што яшчэ было ў канцы 50-х. І успомніў, што зносілі ў той самы момант жыдоўскія могілкі, дзе зараз стаіць стадыён Нёман. Я адразу пытаю: а што там было са стадыёнам, з могілкамі, памятаеце? Говорит: я таксама быў у складзе камісіі. Кажу: ну как там 15 тысяч магіл было, ну як, і што? І пасля вайны нават хавалі, нават 25 гадоў не прайшло. Ён казаў, што жыды не возникалі, мы далі аб'яўленне, хто хацеў, той мог перапахаваць. Я кажу: так нікого ўжо няма, не было з гэтых людзей, каб ну, амаль усе пагіблі ў гета ці выехалі. Он казаў: ну нікога не было, мы сабралі ўсе ці камні, мацэвы, вывезлі іх, ну і ўсё, штосьці там перапахавалі, ну гэта маленькія часткі яны перапахавалі. Ну і ўсё, і ён быў адказны і за могілкі, і за Фару Вітаўта. Можа яшчэ штосьці ён зносіў, я не ведаю. Пасля ўжо мне казалі, што яго сын хацеў са мной пагаварыць, яго сын з нармальнай пазіцыі, што ён шукаў, як выйсці на мяне. Але вось так атрымалася, што мы не пагутарылі. Я сапраўды шукаў нейкія сенсацыі, заходзіў у старыя падвалы на падашы, там шукаў заўсёды штосьці. І заўсёды людзям казаў, што калі штосьці знаходзіць, нейкія фотаздымкі ці гісторыі, заўсёды несіце, мы раскажам, таму што ваша гісторыя можа падштурхнуць іншых, прынесці і расказаць. І мы нават музей планавалі зрабіць. У 20-м годзе бізнесмен звярнуўся да мяне і сказаў, што ёсць памяшканне ў цэнтры горада, там стары падвал, можаш там зрабіць свой музей. І збірай фотаздымкі ці там рэчы нейкі. Ну і ўсё, і я пачаў гэта ўсё збіраць, ужо хадзіў, глядзеў гэты падвал, але вось не атрымалася. А зараз ужо пасля міграцыі атрымоўваецца неяк дыстанцыйна хадзіць па тых дахах, ці там, ну, не ведаю, праз кагосьці, ці там засталіся нейкія кантакты? Нічога такога? Я полностью адпусціў Гродна, і ну, лягчэй так жыць, калі ты адпусціў, таму што калі я толькі прыехаў, адзін з маіх герояў патэлефанаваў мне, яго звалі Караль Калвейт, гарадзенец, ім было 94 гады, і ён казаў, што не дапусці нашай памылкі, жыві сваё жыццё зараз і тут, прыйдзе час, ты вернешся. Не дапускай ошибку, таму што мы чакалі таго моманту, каб вярнуцца ў Гродна, там 60 гадоў. То бок яны выехалі у 40-х, а першы раз прыехалі толькі там у канцы 90-х, пачатку 2000-х, так?
і казалі, што жыві, будуй сваё жыццё, там, наражайце дзяцей і гэтак далей. Ну і я такі яго і паслухаў і адпусціў Гродна. І важна было адпусціць, таму што ну, мне трэба было будаваць штосьці рабіць. Ну і навіны з Гродна ўсё далей і далей ад мяне. Апошняя кніга называецца апошнія сведкі Гродна. І хацеў запытацца, гэта гісторыя пра тое, ну, гэта вось думка закладзеная пра тое, што пасля вайны Гродна стаў іншым і больш сведкаў Гродна няма? Тут, напэўна, апошні, таму што гэта кропка. Што ўсё, гэта сапраўды апошнія сведкі. Ну і зараз таксама гісторыя Гродна перапісваецца. Польскі след, ён губляецца, могілкі сносяцца, руйнуюцца. Ну, прапаганда робіць усё, каб мы, ну, не мы, а людзі там у Гродні забылі гэта ўсё. Калі я працаваў у Гродні, жыў, мае кнігі прадавалі ў крамах. Сёння, ну, гэта цяжка уявіць. Ёсць другое пытанне. Я неяк там шукаў, лазіў па розных музеях, там еўрапейскіх, ну, заўсёды цікава ўвогуле, што якія выставы робяць, на што акцэнты робяць. Карацей, знайшоў у некім аўстрыйскім музеі, што там зараз робіцца выстава па пасляваенных гадах. Як выбудоўвалася ў 50-е гады дэмакратыя пасля вайны. Ну і карацей, ввогуле, як выбудоўваліся ўсе гэтыя сацыяльныя працэсы. Хачу запытацца пра вось Гродна і гэтыя 50-е гады. Наколькі ўвогуле ёсць шанец, ці, мабыць, думкі, што можа з'явіцца некая такая кніга, што вось пра сведкі ўжо, не ведаю, там, постваеннага Гродна, і ўвогуле, наколькі гэта патрэбна кніга гораду? Так, я думал пра гэта, і ў 20-м годзе я разумеў, што я адзін гэта ўсё не выцягну, і мне трэба ствараць нейкі краязнаўчы клуб, і каб людзі ахвотна дапамагалі мне. І мы планавалі пераключыцца на пасляваенны Гродна. Але я пасля зразумеў, што тыя героі, якіх я запісваў пра 20-е і 30-е, яны якраз падыходзілі таксама пад гэты перыяд 50-х гадоў. Яны былі ўжо дасведчаныя, ім было там уже по 20 гадоў, по 30 гадоў, і яны добра гэта памятаюць. Менавіта вось гэтых людзей трэба было запісваць пра пасляваенны Гродна. Яны добра ўсё ведалі. А калі вось зараз шукаць, ну, дзеці пасляваеннага Гродна, напэўна, могуць расказаць толькі пра 60-е, 70-е, ну, не больш. Трэба было адразу, напэўна, думаць і вось выпускаць гэта ўсё. Былі такія думкі, таму што, ну, гэта цікава, як горад будаваўся, як зносілі тыя ці іншыя будынкі, так, што людзі думалі, так, як там, напрыклад, армія краёвая, яна была яшчэ і пасля вайны, там, да 49-го года людзі бегалі па лесах і, ну, хаваліся ад камуністаў, і аблавы нейкія былі, гэта таксама ўсё цікава. Але я гэтым не займаўся, гэта былі такія абрыўкі гісторыі, так. У сваіх кнігах я даходзіў там до 50-х гадоў і ўсё, і ставіў кропку, таму што, ну, мяне цікавіла менавіта 20-е і 30-е гады. Не ведаю, ці можна будзе штосьці зрабіць. Я б хацеў бы, напэўна, са здымкамі штосьці рабіць. А яны зараз як захоўваюцца? І здымкі ў мяне ў офісе, у Беластоку, у альбомах. Ці няма думак увогуле пайсці неяк у лічбавы свет, каб гэта было неяк там, не ведаю, структуравана, нейкі такі візуальны архіў Гродна, нешта вось гэтакае. І хочацца, і з аднаго боку, з другога неяк. Я разумею, што я зараз скажу як калекцыянер, што вось гэта ж маё, чаму я павінен дзяліцца. Ну, я заўсёды выкладваю старыя фотаздымкі, і мне не вельмі падабаецца, калі іх выкарыстоўваюць у Гродні іншыя людзі, нават не пазначаюць аўтарства. Я раней таксама так, можа, і рабіў, але зараз я разумею, што гэтыя здымкі я зараз не магу у там старажылаў прасіць здымкі, таму што мяне няма ў Гродні, але я стараюся набываць на аўкцыёнах, і фотаздымкі бываюць вельмі дарагія, і калі раней яшчэ там 10 гадоў іх можна было купіць за 5 еўра, зараз такія фотаздымкі і за 60, за 70 еўра. Ну, за гродзенскія здымкі вельмі вялікая канкурэнцыя, трэба заўсёды змагацца. У нас у Гродні ёсць сайт allgrodna.by, там выкладаюць старыя фотаздымкі, там вось краязнаўцы, але ён, здаецца, зараз не абнаўляецца.
так, ну, таксама трэба і грошы на гэта ўсё, і можна было б штось такое зрабіць, але ну і зараз і штучная інтэлігенцыя ім дапамагае неяк раскрасіць і там падправіць нейкую фотку. Ну, магчыма, штосьці будзе ў будучыні, але я мару знайсці неяк відэа з 30-х гадоў у Гродні, як выглядаў. Вось учора я праглядаў відэа 39-го года ў Беластоку і думаю, блін, класна. Ну там, конечно, такі не вельмі добры перыяд, там 39 год, як прыйшлі камуністы, ну і яны ў прапагандысцкіх мэтах здымалі гэта ўсё, але там на 3-4 хвіліны класна вось цэнтр горада паказаны. Я вось мару знайсці, бо я ніколі не бачыў відэа Гродна 30-х гадоў. Ну яго няма, але напэўна штосьці ёсць. Напэўна, штосьці ёсць. Я здзіўлены насамрэч, што яго няма, бо здаецца, ну і горад быў немалы, і яго статус быў не апошні горад, карацей, гэта было ў краіне. Таму і хапала там і даследчыкаў, мабыць, нейкіх, якія маглі там нешта зафіксаваць. Не ведаю, там у каго там магла быць відэакамера яшчэ. Дзесьці ёсць. Напрыклад, ёсць прыватныя архівы. Напрыклад, там 30-х гадах жыды са штатаў прыязджалі да сваіх сваякоў у Гродна і здымалі там могілкі здымалі, так, там горад здымалі, там магазіны, дзе працавалі, дзе жылі. І пасля гэтыя архівы везлі ў Штаты. 10 гадоў таму яны вось пачалі з'яўляцца там от слонім. Я бачу такое відэа класна, масты, напэўна. Вельмі класны, ну, фотаздымкі, прыватная здымка. Ну, Гродна я такого не бачу. Ну, я мару, што калі-небудзь я знайду такую вось нямецкую акупацыю. Ну, я ўжо сабраў калекцыю, ёсць такое, а вось 30-х не. Я аднойчы марыў так знайсці фотаздымак жыдоўскіх могілкаў у Гродні, дзе зараз стадыён Нёман. Ну, нідзе не было гэтых фотаздымкаў, а аднойчы я вечар, дзе-то 21:00, я іду па цэнтру горада, у нас ёсць такі раён Новы Свет, драўляныя будынкі, і вось бачу, свет гарыць, і штосьці мяне штурхае туды зайсці. Ну, вечар, быццам бы нармальны чалавек не будзе грукацца, але я пагрукаўся і сказаў: добрый дзень, вечара, мяне зовут Руслан, я вось краязнаўца, можаце распавесці пра гэты дом? І людзі пачынаюць расказваць, што вось мы у канцы 60-х прыехалі на вучобу у Гродна, самі з вёскі, здымалі комнату, а пасля уласнік сказаў: глядзіце за мной, я вас пакіну гэты будынак. Ну так вось і яны і жывуць па сённяшні дзень. Я кажу: вау, класна, а вось гэты чалавек, які там жыў, ён як карэнны гарадзенец? Ну так, карэнны. І нават фотаздымкі засталіся ад яго. Я кажу: вау, файна, можаце паказаць, можа, штось цікавае? І паказваюць мне фотаздымкі. Я гляджу, там шмат савецкіх фотаздымкаў, і штосьці цікавае там какие-то помнікі, ну, могілкі і помнікі стаяць. Гляджу, што это яўрэйскае, усе помнікі у адным месцы, ну, відна, што штосьці з імі будуць рабіць, так? І гляджу помнік Лейбу-Найдусу. Лейб-Найдус — гэта жыдоўскі паэт, у Гродні быў, у 20-х гадах ён памёр, але вельмі вядомы, у нас нават зараз вуліца ёсць Найдуса. І я памятала, калі бачыў фотаздымак з яго пахавання, там быў такі ангел з апушчанымі крыллямі. І там фотаздымак, і гэты ангел. І я думаю: вось, нарэшце я знайшоў гэты фотаздымак. І кажу: а вы знаеце, што гэта? А не, там штосьці ён хадзіў, фоткаў, я нават не ведаю, што. Я кажу: так вось гэта могілкі перад сносам. Як вы дазналіся? Я кажу: ну вось помнік Лейбу-Найдусу. Я кажу: можна адсканаваць? Ну, берите, если вам это нужно. Я адсканаваў, вернул ім. Зараз думаю, што трэба было гэты здымак неяк купіць у іх ці яшчэ штосьці. Але гэта, ну, той здымак, які паказвае могілкі перад руйнаваннем, там, дзе з'явіўся спартовы комплекс. То бок сёння футбалісты гуляюць, у футбалісты, хакеісты і трэніруюцца ўсе. Гэта месца, дзе былі могілкі агромныя. І я знайшоў гэты здымак, апублікаваў пасля, гэта сенсацыя была, канешне. Ну і зараз усе выкарыстоўваюць гэты фотаздымак, паказваюць, што вось так выглядалі могілкі. Цікава, што гэта было сфотаграфавана ўсё. То бок у чалавека на той момант гэта выклікала нейкі інтарэс, атрымаў. Гэты чалавек так казаў, што там пахаваныя мае сябры, людзі, якія будавалі гэты горад. І я для памяці, вось яны мне расказваюць,
што ён вельмі незадаволены быў, што гэтай могілкі руйнуюць. І ён туды часта хадзіў са сваёй сабакай. Ну, они жылі побач недалёка. І ён, напэўна, на памяць гэта ўсё сфоткаў. А мне вось як любопытнаму чалавеку вось атрымалася туды зайсці і знайсці вось гэты здымак. І я лічу, што, ну, как на русском говорится, случай правит миром, выпадак правіць светам, што трэба, я зайшоў, інтуіцыя спрацавала і проста так спрацавала. Вось, і я вельмі сумую зараз па тым момантам, што няма ў мяне той журналістыкі, няма ў мяне тога краязнаўства, якое было там 5 гадоў таму, 6 гадоў таму. Вось я сапраўды вельмі любіў сваю працу, і я кожны дзень выхадзіў на вуліцу, і я нават не ведаў, што будзе. Для мяне гэта была як гульня. Не ведаю, ці вернецца гэта ці не, але вось сённяшнія навіны, якія вось я прачытаў, што вось там знайшлі парэшткі, я разумею, што я павінен быць там, а не іншыя там журналісты. Я павінен быць. Я бы там адкапаў бы, разузнаў бы і ўсё бы зрабіў бы класны артыкул. Я нават калегам сёння напісаў: «А чаму няма артыкула?» Яны кажуць: «Ну, мы не можам браць там у них фотаздымкі, там у другого медыа». Я кажу: «Ну, блин, это ж наша тема». І мне ж хацелось сесці, просто напісаць. Просто гэта наша тэма, гэта наш горад, і гэта мы павінны рабіць у першую чаргу, таму што мы ведаем усё пра гэты горад, пра будынкі, якія там былі. Руслан, а як лічыце зараз, наколькі шмат увогуле краязнаўцаў ёсць, якія могуць пісаць афлайн, то бок бачучы і трымаючы там спадчыну родна ў руках? Хапае ўвогуле людзей, каб гэтым займацца? Калі шчыра, то я не сачу, ну, ведаю, што ёсць людзі, ёсць гісторыкі, якія займаюцца. Ну, робяць усё магчымае, але неяк званіў аднаму гісторыку, ён казаў: «Няма цябе, які мог вось прыносіць гэтыя фотаздымкі, раскрываць штосьці новае, быць першым на нейкім месцы, дзе знайшлі парэшткі, напрыклад, так?» Вось. Працуюць з той інфармацыяй, якая даступна там у архівах ці яшчэ штосьці, а так, чтобы знаходзіць новыя факты, напэўна, не. Я 2 эпізоды таму размаўляў пра Пінск з Андрэем Клаўрам, размаўлялі пра даследаванасць Пінска. Я хацеў бы запытацца якраз вось, ну, працягваючы гэтую тэму з краязнаўцамі, з даследаваннямі, а як лічыце, наколькі Гродна ўвогуле даследаваны? Ну, мабыць, Гродна гэта можа быць нейкая такая часовая стужка занадта доўгая, бо гісторыя Гродна вялікая. А вось, ну, вы як цікавіцесь больш там 20-30 гадамі, вось, мабыць, пытанне больш такое кропкавае, наколькі гэтыя гады даследаваны? Шмат яшчэ тэм, якіх трэба падняць, і нават ёсць месцы, дзе трэба праводзіць раскопкі, і пасляваенныя расстрэлы ёсць каля Гродна, ну, можна сказаць, у цэнтры Гродна, дзе не была эксгумацыя праведзена, і ёсць месцы, дзе пахаваны абаронцы Гродна 39-го года. Гэта маладыя людзі, якія змагаліся супраць саветаў, якія прыйшлі захопліваць горад, а моладзь выйшла на абарону, і іх расстралялі на сабачай горкі, Псэ-Гурка. І вось гэта месца трэба даследаваць. Там, ну, ніколі не было эксгумацыі, а шмат людзей там расстралялі. Раней, яшчэ ў 30-х гадах, гэта месца называлось Мыслівская гура, Ахотнічая горка. А вось чамусьці пасля вайны пачалі называць Псэ-Гурка. І я, ну, пытаў у старажылаў, чаму. Яны кажуць: «Ну, магчыма, таму што людзей там як сабак расстрэльвалі, і пасля вось празвалі так Сабачая горка». Вось. Калі была б магчымасць, я бы даследаваў бы гэтае месца. Я бы, магчыма, праверыў бы легенды пра падземныя хады, хаця гэта ўжо ўсё даследавана, не ўсе ксензы дазваляюць выходзіць у гэтыя падвалы. Я бы, напэўна, рабіў бы ўсё, каб турысты з Польшы, з Літвы ехалі. У іх ёсць цікавасць да нашага рэгіёна, і трэба проста быць адкрытымі і паказаць, што Гродна гэта гісторыя не толькі беларусаў, гэта гісторыя і палякаў, і літоўцаў, і жыдоў з Ізраіля, і амерыканцаў, усіх. І проста ўсё, што знаходзіць, ўсё, што вывучаць, гэта ўсё трэба папулярызаваць, паказваць, рабіць больш музеяў, выпускаць нейкія кнігі. Трэба вывучаць досвед палякаў. Яны
на краязнаўстве стока ўсяго робяць, адкрываюць нейкія музейчыкі, кавярні. Я нават сёння думаў, што будучыні можна было б адкрыць нейкую кавярню стары Гродна у Беластоку, вось такім чынам прыцягваць палякаў, якія цікавяцца там крэсамі всходнімі, як яны кажуць. Ну, з кім не пагаварыш, і усім цікава прыехаць да Гродна, так, бо ў кагось там сваякі былі. Вось, трэба даследаваць вось гэты, не даследаваць, напэўна, трэба адкрывацца, бо зараз Беларусь закрываецца. І, напрыклад, у 18 годзе, 17, калі віза-фрі пачаўся такі перыяд, Гродна адкрыўся для палякаў, для літоўцаў, вельмі шмат турыстаў было. І шмат хто прыязджаў шукаць свае карані. Тут у Беластоку таксама казалі, што мы прыязджалі наладжваць нейкія сувязі эканамічныя, супрацоўніцтва. І цягам апошніх 100 гадоў гэты рэгіён ён паміж сабой неяк круціўся, заўсёды быў гэты гандаль прыгранічны, і трэба адкрывацца, я лічу, трэба адкрывацца. Нам ёсць што даследаваць, але першую чаргу трэба адкрывацца, каб і даследчыкі нейкія з Польшчы прыязджалі, і калі пачалася рэканструкцыя старога замка ў Гродні, палякі прапаноўвалі сваю дапамогу, каб у рэканструкцыі, таму што шмат спораў было, як трэба рэканструяваць. Ну, быццам бы рабілі нейкія канферэнцыі, але пасля беларусы закрыліся і ўсё. А палякі гатовы былі прыехаць неяк дапамагчы. Я там сильна не ўнікаў у гэты працэс, але ведаю, што гатовы былі дапамагчы. І ну, шмат усяго, шмат усяго. Нават ажэшка на могілкі вывучаць, там яшчэ штосьці. Трэба быць адкрытымі. Руслан, хацеў задаць апошняе пытанне. Шмат гадоў даследавалася Гродна, і фактычна, ну, нягледзячы на тое, што канцэнтрацыя больш на сучасных справах, але ну, я думаю, што інтарэс усё ж ёсць нейкі краязнаўчы. Я хацеў бы запытацца пра матывацыю. Адкуль матывацыя гэта было ўсё вось гэтыя гады плённа працаваць і па сутнасці жыць гэтай спадчынай там людской, там той жа некай матэрыяльнай, ну, архітэктурнай, археалагічнай, і ўвогуле навошта ўся гэта праца? Ну, вярнуся яшчэ да таго, што я казаў, што дзякуючы журналістыцы я і змог рэалізаваць сябе, дзякуючы свайму любапытству, бо я з дзяцінства быў такі любапытны і бегаў, і ці на ровары ездзіў, вось гэта ўсё дапамагло. І калі б я не выехаў і застаўся бы ў Гродні, ну і нічога такого не было рэпрэсій, то, магчыма, зараз бы у меня было бы шмат кніг, і я бы працягваў бы далей быць такім краязнаўцам. І у нас у Гродні быў такі Віктор Саяпін, краязнаўца вядомы, і ён памёр у годзе 16-17. Я памятаю, як мне казалі, вось Кулевіч, гэта пасля Саяпіна, вось яго кнігі прадаюць у крамах, вось. І гэта мне ўсё падабалася, ўсё шло як трэба, але тут ўсё атрымалася дзякуючы працы журналісцкай. Калі б я працаваў бы дзесьці на сталай працы, на там, не ведаю, на будоўлі ці ў склепе нейкім, так, ці яшчэ якім-нибудь менеджерам, я бы, напэўна, не змог бы гэта ўсё зрабіць. Гэта вельмі цяжкая праца, збіраць і структураваць, і ну, я бы, можа быць, одну кнігу выпусціў, але вось так, каб 3. Ну, гэта проста ўсё здарылася, гэта ўсё сцікалася ка мне, і у Гродні павінен быў такі быць чалавек, да якога людзі маглі прыйсці. Ну і людзям трэба было выгаварыцца. Людзі шмат гадоў маўчалі пра ту гісторыю, якая была забыта, якую проста закапалі, а я даў магчымасць выкапаць гэту гісторыю, і шмат шума навялі мы. Не памятаю, як чыноўнікі некаторыя казалі, гэта польскі жонт цябе праплаціў гэта ўсё. Я кажу, я быў бы рад, каб яны далі хоць грошы на нейкі грош на гэтую кнігу. Ну, ніхто не праплаціў. Мы рабілі гэта ўсё самі, і кнігі стварылі самі гарадзенцы. Значыць, павінна гэта было з'явіцца. То есть яны ўклаліся, яны раскалі свае гісторыі, і пасля гэта мы ўсё прадалі. І яшчэ я забыў распавесці пра фільм. Гэтай кнігі далі магчымасць рэжысёру убачыць Гродна
вачыма градзенцаў. Пры стварэнні фільма «Орлента. Гродно 39», «Орлята. Гродно 39-го года» про оборону Гродно в Польше снимали, и мне было приятно, когда мне написали от режиссера, что вот Кшиштоф Лукашевич хотел бы получить ваши книги, сколько стоит там, я говорю, ничего не надо, у меня единственная просьба приехать на съемочную площадку, когда будет съемка, и я им выслал книги, и когда начались съемки, мне написали, мы в Радоме начали съемки картины, приезжайте. Мы там забронировали на вас отель там на 3 дня, и я приехал, и увидел это все, и реально они воссоздали Гродно 30-х годов и сказали, ну, Руслан, хочешь сняться? Я говорю, ну, хотелось бы. И я 3 дня вместе с женой снимался в этом фильме в массовке, то есть в костюмах 30-х годах. Я ходил просто и офигевал, снимал на телефон это все, и это так классно было. Реально, я побывал у Гродно 30-х годов. І пасля рэжысёр падыходзіць да мяне, ну што, так твои героі расказвалі? Я кажу, так, ну вось бачыш, мы стварылі. Яны пасля казалі, можа аставайся, яшчэ паздымаешся, мы яшчэ там тыдзень будзем. Я кажу, не, ўжо трэба ехаць. Ну, тады яшчэ ковід быў, ну ён сканчаўся, але вось трэба было ехаць. Яны расказалі гісторыю, мае кнігі спатрэбіліся, не проста іх чытаюць, але іх ўжо выкарыстоўваюць. Ну і прыемна было, калі вось зараз польскі гісторык напісаў мне пару дзён таму, што папрасіў з Кракава выслаць яму кнігі, ён вельмі цікавіцца гісторыяй там з крэсаў, Вільня, Гродно, Львов, і яму цікава было б пачытаць, ён трохі ведае кірыліцу. Ну і таксама кажуць, што каб я перакладаў кнігі на польскую мову і выпускаў усё адным томам. Мы пачалі ўжо працэс перакладу на польскую мову, і не ведаю, калі гэта ўсё будзе, ну, магчыма, будзе. Я баюся яшчэ пераклад на польскі язык, таму што тых герояў, якіх я запісваў, іх ўжо няма ў жывых, мне няма кантактаў сваякоў, і ці прозвішча можа не так, но па-польску, ці імя, ці яшчэ штосьці. І вось гэтага баюся моманта. Неяк так. А ёсць нейкія ўвогуле прыблізныя планы, калі гэта можа скончыцца па перакладзе? Больш за палову мы пераклалі, надо і яшчэ час. Ну, перакласць, напэўна, не праблема, і выдаць, напэўна, не праблема. Вось ёсць тут, напрыклад, камунікат у Беластоку, Ярослава Ванюк, яны мне вось дапамагалі выдаваць першыя 2 яшчэ раз выдаваць, і вось 3-ю мы з імі публікавалі. Ёсць цікавасць да польскай мовы, ну і нават і в камунікаце казалі, што можам дапамагчы, але мне трэба падумаць, ці рабіць, ці не. Таму што я баюся памылак у прозвішчах ці яшчэ нейкіх момантах. Напрыклад, некаторыя героі мне распавядалі на расейскай мове. Я пасля перавадзіў гэта па-беларуску, перакладаў. Вось, а зараз гэта на польскай, і гэта такая вось мешаніна ідзе, і нейкі, напрыклад, раён там Пересілка, у Гродні ён так называецца, пасля па-беларуску Пярэсілка, па-польску Пшэсюлка, і вот так вот, ну, мешаніна будзе. Тут трэба гэта ўсё вычытваць. Я хацеў бы яшчэ і кнігу пра футбол зрабіць, і вось зараз ёсць магчымасць папрацаваць у архівах, паглядзець старыя газеты, вось сабраць нейкую інфармацыю. Але чагосьці я чакаю, не ведаю чаго. Вось шмат асноўнай яшчэ працы журналісцкай. Ну, не ведаю. Усё ж веру, што гісторыі міжваеннага Гродна маюць свой працяг. Людзей, мо, і не засталося ўжо з тых часоў, але захаваліся справы ў архівах ды нататкі з газет. Таму веру, што калі не Руслан, то нехта іншы працягне ланцужок гэтай гісторыі горада. Асабліва і па пасляваенным часе, калі горад і краіна пачала актыўна змяняцца. Гэта першы эпізод у падкасце пра Гродна. Аднак закранулі толькі умоўныя 20 гадоў яго гісторыі. І дакладна мусіць быць яшчэ эпізоды з даследчыкамі жыхарамі горада, бо гісторыя яго, надта багатая. Магчыма, у вас ёсць нейкія пэўныя ідэі па тэмах і гасцях, таму можаце смела мне пісаць на пошту ці ў соцсетках. Дзякуй, што даслухалі гэты эпізод да канца, і дзякуй усім тым, хто падтрымлівае праект. Спасылкі, як падтрымаць маю дзейнасць праекта Вандра, будуць у апісанні. Шануйце спадчыну, даследуйце яе і распавядайце пра яе іншым. Вандруем!